канца другой сусветнай вайны мінула амаль 75 гадоў, а ветэранаў усё больш і больш. Старшыня адміністрацыі Лукашэнкі Ігор Сергіенка заявіў, што іх у нас 2,5 мільёны 500 тысячаў з якіх працуюць, і менавіта яны ёсць апора дзейнай улады. Але гэта не канец бессаромных спекуляцыяў лукашэнкаўцаў. Пакуль беларусы распавядаюць пра новыя катаванні, Генпракуратура распачала крымінальную справу па факце генацыду ў другой сусветнай вайне. Пра гэта заявіў генпракурор Андрэй Швед акурат напярэдадні 10-й гадавіны тэракту ў менскім метро, расследаваннем якога займаўся той самы Андрэй Швед. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Вітаў Ціўчык, і цягам бліжэйшай гадзіны ў студыі Белсат абмяркуем найважнейшыя тэмы. Отвлечь от тех проблем, которые сейчас есть, замять их, перевести на другое. Вот. Замять то, что геноцид идет сейчас. Да и смысл заводить уже дела, когда 75 лет прошло. Завели уголовное дело против геноцида белорусов, да? Против кого? Как неизвестно. Вельмі сумна, што дзяўчыны ў гэты дзень усё яшчэ знаходзяцца за кратамі, але спадзяюся, што наша журналісцкая салідарнасць ўсё ж такі пераможа. В кафе пришли люди в форме, сказали, значит, что мероприятие наше не санкционированное. У краме я взял бел-червоный пакет. Яны нам сцвярджаюць, што гэта пікет. С собакой по парку гулял я в обед, но, как оказалось, и это пикет. Абсурдность законов растет много лет. Дышать еще можно, а то вдруг пикет. На дзень волі адзела байку з пагоняй і павіталася па-беларуску з адміністрацыяй універсітэту. І літаральна праз сотні ў студэнцкі інтэрнат уламіліся міліцыянты і правялі ператрус у пакоі. Міліцыянты абяцалі, што толькі паразмаўляюць, але ў выніку падманулі і на 3 дні кінулі дзяўчыну ў ізалятар. Студэнтку 4-го курсу філфаку Полацкага дзяржаўнага універсітэту Алесю Буку падазраюць у межах крымінальнай справы ў зняvaзе прадстаўніка ўлады. Яшчэ ў кастрычніку Алеся брала ўдзел у відэазвароце студэнтаў супраць гвалту, а ў сакавіку разам з іншымі навучэнцамі пагаліла галаву на знак салідарнасці з палітвязнямі. І ўжо зараз з намі на сувязі Алеся Бука. Вітаю вас. Так, добрый вечер. Алеся, распавядзіце, калі ласка, падрабязней, вось у чым вас падазраюць? Што гэта такі за прадстаўнік улады, дзеля якога вас на 3 сотняў кінулі ў вязніцу? Ну, насамрэч, я першы раз пачула прозвішча гэтага міліцыянта, як толькі ў мяне прайшоў ператрус. Мне сказалі, што спадар Кірпічонак нібыта быў абражаны мной дзесьці ў тэлеграм-канале. Но я даже сказала, што такога не было, таму для мяне гэта было ўвогуле здзіўленне такое. Вось, таму так, вельмі дзіўна было ўсё. А вось калі яны прыйшлі да вас у пакой у інтэрнаце, што яны там шукалі, навошта ўвогуле быў патрэбны ўвесь гэты ператрус і што забралі? Яны адразу сказалі, што ў іх ёсць пастанова для таго, каб забраць маю тэхніку. У мяне ў пакоі быў тэлефон і ноутбук, ну і яшчэ адзін тэлефон запасны. Вось, але акрамя гэтага яны знайшлі некалькі налепак, як напісалі, апазіцыйнага характару, а таксама знайшлі плашч у выглядзе бел-чырвона-белага сцяга. Вось, і забралі гэта ўсё таксама. Алеся, калі вас прывезлі ў пастарунак міліцыі, пра што з вамі размаўлялі, пра што вас пыталі? Ну, увогуле, першапачаткова сказалі, што правядуць са мной бяседу, хочуць проста паразмаўляць і ўзяць сліну для таго, каб занесці яе ў базу. На што я сказала, што гэта незаконна, я сліну даваць не буду. У выніку на мяне пачалі ціснуць вельмі моцна, ціснулі праз сям'ю, пагражалі, што прыйдуць да сям'і з обшукамі, ціснулі праз сяброў, казалі, што хіба мне не падабаецца, што я вучуся на бюджэце ва універсітэце. Карацей, вельмі моцны ціск быў, даволі напружаная была такая абстаноўка.
псіхалагічная, вось, але у выніку карацей сказалі, што першапачаткова яны лічылі мяне проста сведкай па справе, а потым сказалі, што так як я вельмі дрэнна сябе паводжу, нічога не расказваю, то аўтаматычна станаўлюся падазраванай па справе. І сказалі, што змесцяць на 70 гадзін. Вось калі пры ператрусе яны афіцыйна кажуць, што вось там нейкія налепкі апазіцыйныя накіраванасці, то бок гэтыя міліцыянты яны разумеюць, што яны займаюцца палітычным пераследам, што яны вось мэтанакіравана пераследуюць іншадумцаў, нават не скрываючы гэта. Так, таму што адзін з міліцыянтаў потым мне сказаў, што калі ты не хочаш па-добраму, будзе па-благому. У нас ёсць яшчэ каля 22 спраў падобнага характару, і калі мы захочам, то мы цябе пасадзім па кожнай справе на 3 сутак. То, па сутнасці, на што я сказала. Гаварылі вось пра такія выдуманыя справы і пагражаюць такімі справамі. Але хацеў таксама у вас запытаць пра тое, вось у самым ізалятары, наколькі там цяпер было шмат людзей, і я так разумею, што допыт не скончыўся толькі ў размове з міліцыяй. Ну вось у суботу, атрымліваецца 27 сакавіка быў этап, і я пачула, што надзірацелі паміж сабой казалі пра 48 чалавек. То бок, як я разумею, гэта іхны максімум. Бо калі б яшчэ былі месцы, яны б людзей, якія па крымінальных справах, па палітычных знаходзяцца, я думаю, не выпускалі пасля 72 гадзінаў. Вось. І калі казаць пра абстаноўку ўнутры, то так, допытам першы раз гэта ўсё не скончылася. А на наступны ж дзень мяне адразу прывялі на так званую размову проста з міліцыянтам. Мне сказалі, я запыталась, гэта допыт, мне сказалі, не, гэта проста размова. Нічога записывацца не будзе, гэта проста размова. Міліцыянт размаўляў са мной на розныя тэмы, хацеў вывесці там і праз каранавірус, і праз гісторыю, але я сказала, што без адваката я размаўляць не буду. Вось. Алеся таксама чытаў вось у іншым інтэрв'ю пра тое, што у камеры з вамі была жанчына, якая спрабавала вас таксама распытаць пра вас найбольш і нават пыталася пра ваша стаўленне да Наталлі Качанавай. Вось а чаму яе так гэта цікавіла? Так, сапраўды была так званая качка. Адразу пасля размовы з міліцыянтам у суботу мне сказалі, што, значыць, будзе па-дрэннаму, і мяне адразу ж пересялілі ў іншую камеру на 2 чалавекі. І там была жанчына, якая прадставілася Людмілай Владзіміровнай Леўченка. Яна сказала, што яна выкладчыца БДУ і яна бастуе. І з-за гэтага яе змясцілі пад варту. Вось, менавіта яна задавала дзіўныя пытанні, я адразу зразумела, што гэта качка. Такія пытанні былі сапраўды пра Качанаву, альбо ці падпісаная я на нехту. Я разумела, што трэба проста казаць няпраўду, іначай гэта ўсё будзе запісана потым і састаўлена якая-небудзь характарыстыка. Вось. Чаму такія пытанні задаваліся? Мяркую, што проста трэба было паглядзець, якое мяне стаўленне на падзеі ў Беларусі. Дзякуй вялікі, Алеся, за ваше сведчанне, за вашу пазіцыю, за тое, што вось так не здаецеся. Алеся Бука, студэнтка Полацкага дзяржаўнага універсітэту, была маім гаспадарства госцем. Гаварылі вось пра тое, як да Алесі проста ў інтэрнацкі пакой студэнцкі ўварваліся міліцыянты, зрабілі ператрус пасля дня волі і на 3 дні змясцілі ў ізалятар, дзе таксама пагражалі і нават вось сказалі, што студэнтка падазраваная ў крымінальнай справе аб абразе міліцыянта, чыноўніка. Між тым, спадарства ціск ідзе, аднак грамадства ведае, хто сапраўдныя героі. Лаўрэаткамі прэміі «Гонар журналістыкі» імя Алеся Ліпая сёлета сталі нашыя каляжанкі, журналісткі Белсату Дар'я Чульцова і Кацярына Андрэева, а таксама журналістка парталу «Тутбай» Кацярына Барысевіч. Усіх 3 сёлетніх лаўрэатак звязвае не толькі адданасць прафесіі ды актыўная грамадзянская пазіцыя, але і тое, што іх кінулі за краты за асвятленне падзеяў вакол смерці Рамана Бандарэнкі, збітага лукашыстамі да смерці. Прэмія «Гонар журналістыкі» уручаецца кожны год 9 красавіка, у дзень народзінаў Алеся, тым нашым калегам, хто сумяшчае прафесійныя дасягненні з актыўнай грамадзянскай пазіцыяй.
І ў гэтым годзе такіх вельмі шмат. Гэта і тыя нашы калегі, хто зараз знаходзіцца за кратамі, і тыя, хто працягвае працаваць, нягледзячы на мацнейшыя рэпрэсіі. Але ўсё ж такі мы ў Белапане вырашылі адзначыць працу трох нашых калегаў, якія на сёння, напэўна, больш за другіх пацярпелі. Яны не толькі знаходзяцца за кратамі, яны і асуджаны па крымінальных артыкулах, проста за тое, што выконвалі сваю працу і рабілі гэта выдатна. Лаўрэаткамі прэміі гонар журналістыкі імя Алеся Ліпая 2021 года сталі супрацоўніцы Белсата Кацярына Бахвалова-Андрэева і Дар'я Чульцова, а таксама журналістка Тутбая Кацярына Барысевіч. Сёння з самай раніцы мы даслалі дзяўчатам тэлеграмы з віншаваннямі і вельмі спадзяемся хутка ўбачыць іх на волі як мага хутчэй. І я думаю, што калі у нас будуць такія журналісты і такія грамадзяне, як дзве Каця і Даша, то Беларусь дакладна будзе жыць вечна. Вялікі гонар атрымаць узнагароду прэмію імя Алеся Ліпая у дзень ягоных народзінах, але пры гэтым вельмі сумна, што дзяўчыны ў гэты дзень усё яшчэ знаходзяцца за кратамі. Але спадзяюся, што наша журналісцкая салідарнасць ўсё ж такі пераможа і хутка мы пабачым нашых дзяўчынаў на волі. Сёння дзень народзінаў Алеся Ліпая, сузаснавальніка кампаніі «Белапан». Алесь Ліпай памёр у 52-гадовым узросце ў жніўні 2018-го, акурат падчас ціску ўладаў на незалежныя медыі у гэтак званай справе Белта. І ўжо зараз з намі на сувязі журналістка «Белапан» Таццяна Бублікава. Вітаю вас. Добрый вечар. Спадарня Таццяна, спадар Алесь, светлай памяці, гэта быў акурат той чалавек, які, можна сказаць, пачынаў незалежную журналістыку ў незалежнай Беларусі, засноўваючы агенцтва «Белапан». Калі б ён быў цяпер жывы, ён бы, напэўна, ганарыўся паводзінамі, стойкімі паводзінамі нашых калегаў, якія кажуць праўду, нягледзячы ні на што. Гэта тое, стойкія паводзіны, прафесіяналізм, этыка журналістка, гэта тое, чаму вучыў Алесі, паказваў свой асабісты прыклад. Канешне, ён бы ганарыўся і цешыўся таму, як Беларусь пачынае жыць, як яна абуджаецца. Таксама спадар Алесь усе гэтыя гады у незалежнай Беларусі, колькі кіраваў Лукашенка, заўсёды было няпроста журналістам. І калі б у нас была вольная краіна, то, безумоўна, спадар Алесь мог бы дасягаць яшчэ такога, скажам, большага медыйнага поспеху. Але нават на тыя ўмовы ўсё роўна з такімі цяжкасцямі удалося выбудаваць гэтае агенцтва, незалежнае ад дзяржаўнага апарату. Так і ёсць. І у гэтага агентства не толькі свая ёсць прафесійная мэта, але ёсць місія, якую заклаў Алесь. Гэта місія адраджэння беларускай нацыянальнай культуры, беларускай мовы. У нас на лагатыпе, напрыклад, вершнік ёсць. І нашыя карпаратыўныя колеры – гэта белы і чырвоны колер. І гэтым я думаю, што ўсё сказана. Акурат і сведчыць таксама пра тое, яка прэмію ўдзялілі нашым каляжанкам Кацярыне Андрэевай і Дар'і Чульцовай, якія знаходзяцца ў вязніцы, таксама Кацярыне Барысевіч. Чаму менавіта такі паў выбар сёлета у журы конкурсу? Я раскрыю невялічкі такі сакрэт, таямніцу, што спачатку журы конкурсу хацела вызначыць одну асобу нейкую, але наша супольная журналістка не пагадзілася, сказала, што немагчыма ў гэтых умовах выдзяляць аднаго чалавека, аднаго нейкага героя. І таму вырашылі такую калектыўную прэмію прызначыць у гэтым годзе, бо сапраўды вельмі шмат ёсць асобаў, асобаў у прафесіі, увага да которых кажа пра тыя каштоўнасці, за якія мы стаім. Гэта спроба адзначыць гэтыя каштоўнасці. Гэта праўда, гэта незалежнасць, гэта смеласць, гэта, нягледзячы на ціск, смеласць сказаць праўду. Прабачце, я крыху хвалююся. Таксама
гэты ціск ён працягваецца і бачым, як саджаюць нашых калегаў у вязніцу. Таксама ёсць справа прэс-клубу, палітвязні, журналісты. Аднак вось у Беларусі пад кіраўніцтвам Лукашэнкі некаторыя, на жаль, рэчы, вось практыка апераджае закон. А цяпер Палата прадстаўнікоў хоча прыняць новы закон, нават прыняла ў першым чытанні аб працы СМІ. Сярод іншага там будзе такі пункт, што журналісты не маюць права дыскрэдытаваць дзяржаўныя органы улады. Як гэта ўвогуле можна расцэньваць? Гэта спроба накрыць накрыўку на той рондель, у которым кіпіць грамадскае меркаванне. Гэта спроба закрыць проста рот незалежным медыям і журналістам. Што такое дыскрэдытацыя ўлады? Што такое крытыка ўлады? Гэта праўда, якую мы кажам і якая раскрывае людзям вочы на рэальнасць. І ўлады не хочуць, каб гэтая праўда трапляла да людзей. Вось акурат судзілі нашых каляжанак за стрым з акцыі памяці па забітым Раману Бандарэнку. Таксама бачылі мы кадры, як разганялі міліцыянты людзей, якія прыйшлі проста ўзгадаць памерлага забітага. А цяпер вось рыхтуецца зноў-такі новы закон аб тым, што ўвогуле стрым будзе афіцыйна забаронены, што журналісты, якія будуць працаваць на масавых сходах, будуць афіцыйна лічыцца удзельнікамі вось несанкцыянаваных масавых сходаў. Але гэта падаецца ўвогуле суцэльны абсурд. Гэта тое самае, што журналіст, які асвятляе, напрыклад, вайну, і казаць, што ён удзельнік вайны. Так, гэта супярэчыць здароваму сэнсу, па-першае. Па-другое, гэта супярэчыць міжнародным нормам, паводле которых працуюць журналісты. І хіба гэта закон? Гэта адна са спроб закрыць рот, перапыніць падачу праўдзівай, сапраўднай адкрытай інфармацыі да людзей. Гэта не проста ціск на журналістыку, гэта ціск на тую інфармацыю, на доступ да інфармацыі нашага насельніцтва. Бо што такое незалежная інфармацыя, што такое праўда? Гэта тое, што выклікае наш эмацыйны водгук, выклікае некую злосць, агіду, пачуццё несправядлівасці. І гэта тыя эмоцыі, которые выводзяць людзей на вуліцы, которые просто рухаюць нашымі дзеяннямі. Калі б не было гэтай праўдзівай інфармацыі пра забойствы, пра насілле, которое адбывалася з боку сілавікоў у пачатку жніўня, хіба б мы бачылі гэтыя статысячныя, паўмільённыя маршы ў Мінску? Канешне, не. Улады гэта добра вывучылі, і яны хочуць перакрыць гэты канал інфармацыі да простых беларусаў. Таксама тут вось у гэтым зноў-такі новым так званым законе аб СМІ, які ўжо прынялі ў першым чытанні ў Палаце прадстаўнікоў, ёсць пункт, што журналістам і выданням забароняць публікаваць вось менавіта вынікі апытанняў грамадскай думкі. То бок атрымоўваецца, што нашаму грамадству забароняць ведаць, што думаюць людзі навокал. І думаць адпаведна забаронена. Так. Абсалютна. Чарговы вось такі. Ці ёсць у гэтым нешта дзіўнае? Ці улады дзейнічаюць у сваім традыцыйным стылі і паўтараюць усе свае дзеянні. Закрыць рот, перапыніць падачу інфармацыі, зрабіць так, каб людзі не думалі, не аналізавалі, проста былі паслухмяным нейкім стадам. Спадарня Тацяна, увогуле, вось, гледзячы на гэта ўсё, паўстае пытанне, чаго ўвогуле дамагаюцца тыя, хто ўтрымоўвае ўладу. Ну, сёння 21 стагоддзя, і мы ведаем, што нават калі журналістаў кудысьці не пускаюць, нават калі вось нашых калегаў проста караюць, яны вось усе гэтыя пакуты на сабе зносяць. Ну, ўсё роўна, людзі возьмуць смартфон, нешта сфотаграфуюць, нешта вышлюць. Інфармацыю ўсё роўна ў 21 стагоддзі ж не спыніць. Вы маеце рацыю. Наглядзіце, як было пасля выбараў 9, 10, 11. У нас наогул не было інтэрнэту. Але людзі даведаліся праўду, людзі даведаліся пра разгоны, пра гэтыя гумы, пра гэтыя светавыбуховыя сродкі, пра насілле, пра сотні людзей за кратамі, пра гэтыя крывавыя разгоны, даведаліся праз смс-кі. Андрей Александров, наш калега, который цяпер сидзіць у інтэрнэце, са свайго тэлефону дасылаў смс-кі падпісантам Белапана. То бок,
Я, знаходзячыся ў дэкрэце, раздрукоўвала гэта на улёткі і вешала проста на пад'ездах суседніх дамоў. Мы імкнуліся распаўсюджваць інфармацыю, нават калі ў нас не было інтэрнэта. І вось гэтыя захады закруціць гайкі, закрыць рот, арыштаваць як мага больш журналістаў, закрыць доступ да нейкіх медыяў. Хіба гэта будзе працаваць? Ну, магчыма, нейкім чынам паўплывае на хуткасць доступу да інфармацыі, але мы бачылі ўжо на асабістым прыкладзе, што грамадства ёсць запыт на незалежную прафесійную інфармацыю і яно яго атрымае. Сапраўды, немагчыма спыніць свабоду слова ў Еўропе ў 21 стагоддзі, нягледзячы на ўсе гэтыя проста сталінскія высілкі. Дзякую вам, спадарня Тацяна Бублікава, журналістка Белапан, была маім спадарства госцем у гэты вечар. Сёння акурат у дзень народзінаў заснавальніка Белапан Алеся Ліпая уручылі прэмію «Гонар журналістыкі» нашым каляжанкам Кацярыне Андрэевай і Дар'і Чульцовай, а таксама Кацярыне Барысевіч, журналістцы парталу «Тутбай». Прэмія палітвязням і яшчэ адна навіна пра палітвязняў. У часе судовых паседжанняў Віктар Бабарыка адчувае надзвычайнае падтрыманне людзей у зале. Пра гэта экс-прэтэндэнт на прэзідэнта і фігурант справы Белгазпрамбанку напісаў у сваім лісце да дачкі. Паведамляе тэлеграм-канал Віктара Бабарыкі. Наступнае паседжанне адбудзецца заўтра. Справу разглядае Вярхоўны суд у будынку Маскоўскага суда сталіцы. Хоць у мяне няма магчымасці з прысутнымі людзьмі паразмаўляць, да і зрок не вельмі добры, аднак іхныя веру і падтрыманне я рэальна адчуваю. Гэта так нязвыкла, калі глядзіш і адчуваеш энергію ўсіх гэтых цудоўных людзей. Менавіта гэтыя хвалі і фармуюць эмацыйны настрой. Мне здаецца, што нічога не змянілася ні для іх, ні для мяне. Мы засталіся верныя адно аднаму і тым маральным прынцыпам, якія былі раней. Можа, нават зрабіліся бліжэйшыя. Першая сустрэча ініцыятыўнай групы для стварэння партыі «Разам» з мясцовымі жыхарамі ў Маладзечне не адбылася. 8 красавіка удзельнікі штабу Віктара Бабарыкі і каля 10 маладзечанцаў сабраліся ў адным з мясцовых кафэ. Аднак неўзабаве з'явіліся працаўнікі маладзечанскага «Раус» і паведамілі, што мерапрыемства не санкцыянаваныя ў кафэ, ды заклікалі разысціся. Гэтым разам абышлося без затрыманняў. К сожалению, встреча не состоялась. Когда пришли люди, в кафе пришли люди в форме, сказали, значит, что мероприятие наше не санкционированное и предложили разойтись, иначе будут применены меры. Но так как мы все живем в этой стране, мы понимаем, чем это чревато, поэтому на сегодня мероприятие, не можем сказать, что не состоялось по причине. То есть люди пришли, но мы решили разойтись, дабы не провоцировать какие-то негативные последствия. У инициативной группы Виктора Бабарыка также будут проходить встречи в других городах, поэтому, конечно, все надеются, что встречи пройдут без эксцессов. Перавыданне раману Альгерда Бахарэвіча «Сабакі Еўропы» затрымліваецца. Выдавецтва «Янушкевіч» распавяло, што Менская рэгіянальная мытня забрала кнігу на экспертызу. Што там будуць правяраць, невядома. А ўжо зараз з намі на сувязі аўтар Альгерд Бахарэвіч. Вітаю вас. Спадар Альгерд, на вашу думку, што так зацікавіла ў мытні, менавіта што яны хочуць праверыць у вашай кнізе? Ну, мне здаецца, відавочна, што ў Беларусі цяпер мэтанакіравана знішчаецца все вольнае і все жывое, і ў гэтым сэнсе літаратура і вольная творчасць натуральна ўяўляюцца ў уладзе нейкай вялікай пагрозай, і кніга, якая ехала ў Менск з Літвы, і кніга на беларускай мове, кніга такога аўтара, як я, безумоўна, у дадзеных варунках яна мытню зацікавіла. Але я хочу сказать, что книга еще только отправленная на экспертизу, и мы не можем сказать, чым тая экспертиза скончыцца. То бок насамрэч мы нічога не ведаем про лёс гэтага накладу. Экспертыза будзе трываць найпазней да 6 траўня, такі максімальна магчымы тэрмін, але «Сабакі Еўропы» гэта вялікая кніга, гэта 900 старонак. Ці ўсе эксперты паспеюць усё там па кожнай літары разабраць?
Ну і шчыра кажучы, я баюся, што яны нават першы раздзел не прачытаюць до конца. Бо кніга гэта складаная, гэта кніга, у якой в прынцыпе няма ніякіх палітычных заклікаў, але літаратура сама па сабе гэта палітычны акт. То бок творчасць літаратурная гэта заўсёды палітычнае выказванне. Гэтая кніга гэта такая вялікая мастацкая рэфлексія над тым, што адбываецца ў краіне, што адбываецца з намі, хто мы, дзе мы, у якім пункце гэтага часу мы апынуліся, чаму так сталася. То бок, ну, я не ведаю, гэта кніга занадта складаная, трэба быць падрыхтаваным чалавекам, каб разумець гэта. І мне вельмі прыкра, што людзі, якія не маюць да літаратуры ніякага дачынення, бяруць на сябе функцыю экспертаў у дадзенай справе. Ведаем, што таксама вось у творах пісьменнікі часта ствараюць, так бы мовіць, у межах вось такога свайго сусвету яшчэ дадатковую мову. Так у Толкіена была мова эльфаў, а таксама вось у Гарры Поттары была гэтая змяіная мова. Гаспадар Альгерта, у вас вось у рамане «Сабакі Еўропы» ёсць жа ж таксама мова бальбуту. Пытанне, ці гэтая экспертыза будзе таксама разбіраць некага, я не ведаю, перакладчыка наймаць адмысловага, каб разбіраць вось гэтую мову? Ну, мне здаецца, што тым экспертам, якія зоймуцца сабакамі Еўропы, ім насамрэч найлепш бы беларускую мову спачатку вывучыць, а ўжо потым брацца за бальбуту, бо я яшчэ не сустракаў у сваім жыцці нейкіх дзяржаўных экспертаў, якія добра валодалі літаратурнай беларускай мовай. Але я толькі парадуюся, калі сярод прыхільнікаў бальбуты паболее людзей, якія валодаюць гэтай мовай. Бальбута гэта мова адкрытая для ўсіх. І насамрэч мне, як стваральніку сканструяванай мовы, было б страшэнна прыемна пашырыць кола бальбутанаў, у тым ліку і за кошт экспертаў Менскай рэгіянальнай мытні. Вы кажаце, што не сустракалі вось сярод дзяржаўных экспертаў такіх выбітных знаўцаў нашай роднай беларускай мовы, аднак вось не так даўно прызналі беларускамоўную кнігу «Беларуская нацыянальная ідэя». Гэта проста зборнік такіх вось інтэрв'ю з Дмітра Лукашука, таксама Максіма Гарунова на Еўрарадыё, і таксама кнігу «Беларускі Донбас» аўтарства нашых калегаў Ігара Ільяша і Кацярыны Андрэевай таксама прызналі экстрэмісцкай вось літаратурай. Што гэта ўвогуле за такі трэнд змагання з кнігамі? Ці не нагадвае гэта 30-е гады ў нацысцкай Нямецчыне, калі непатрэбныя кнігі паліліся проста, не дапускаліся такім чынам да грамадскасці? Так, я думаю, што паралелі тут відавочныя. Ведаеце, мы сапраўды, мы літаратары і чытачы, крытыкі, літаратуразнаўцы, мы ўжо дзесяцігоддзямі казалі пра тое, што, магчыма, літаратура ў наш час ужо не адыгрывае той важнай ролі, якую яна адыгрывала ў 20-м стагоддзі, што літаратура ўжо не валадарка думак, што пісьменнікі ўжо не такія аўтарытэты для грамадства. І гэта гісторыя з сабакамі Еўропы паказвае, што мы занадта рана пачалі пра гэта гаварыць. Калі кнігі спыняюць на мяжы, калі іх спрабуюць ізаляваць ад чытача, спрабуюць стварыць штучныя бар'еры паміж кнігамі і чытачамі, гэта значыць, што, напэўна, літаратура ўсё яшчэ ўяўляецца пагрозай для ўлады. А любая ўлада, якая баіцца кніг, яна, ёй проста няма ніякіх шансаў. Самае жахлівае і самае смешнае адначасова гэта калі дзяржава пачынае баяцца кніг і баяцца пісьменнікаў. Баяцца кніг, баяцца відавочна таксама і нашай рознай беларускай мовы. Літаральна вось на пачатку выдання госцем маім была студэнтка Алеся Бука, якая на дзень волі прывіталася па-беларуску з адміністрацыяй універсітэту ў Полацку, а потым на наступны дзень да яе прыйшлі з ператрусам у студэнцкі пакой у інтэрнаце. Вось такі пераслед проста нашай чыннай роднай культуры і мовы ад тых, хто ўтрымоўвае ўладу. Так, пераслед ідзей, мне здаецца, у краіне сапраўды вельмі мэтанакіравана вынішчаецца все жывое, все нацыянальнае, абвешчана ворагам. Вось, мне вельмі хочацца все-таки спадзявацца, што, ведаеце, што
все-таки и на тым баку все-таки есть притомные люди, якія разумеюць, які жахлівы тупик это все вот можа привести, тому что беларуская мова яна ж насамрэч не належыць як бы там нам, не належыць апозіцыі або не належыць пісьменнікам, яна агульная каштоўнасць. Вось. І адмаўляцца ад гэтай каштоўнасці азначае просто заганяць сваю краіну, сваю дзяржаву в яшчэ большы тупик. Ну, насамрэч людзям, якія жывуць у Беларусі і церпяць за беларускую мову, чытачам беларускай літаратуры, цяпер значна горш, я думаю, все-таки, чым пісьменнікам. То бок, калі ты пісьменнік, ты публічная асоба, ты яшчэ можаш разлічваць на нейкі розгалас, напрыклад, на нейкую размову з журналістамі пра тое, што свет даведаецца, ну, што адбываецца. А ёсць людзі, так бы мовіць, шараговыя чытачы, якія проста не маюць ніякіх сродкаў абароны ад пераследу. І ўсё ж да нас даходзяць навіны, і памятаем гэтую славутую справу аб затрыманні пенсіянераў, якія ў электрычцы чыталі творы класыкаў беларускай літаратуры, і праз гэта на 15 сотняў патрапілі ў ізалятарнае Крэсціна. Усё ж такі будзем спадзявацца, што перавыданне «Сабак Еўропы» дойдзе да чытачоў у Беларусі. Спадар Альгерт, дзякуй вам вялікі за тое, што былі госцем. Спадар Альгерт Бахарэвіч, вядомы беларускі пісьменнік, менавіта ягонае перавыданне кнігі «Сабак Еўропы» цяпер менская мытня затрымала. Кніжка 900 сторонак, будуць правяраць, нешта там будзе шукаць экспертыза. Спадарства, між тым працягваецца пераслед і кніг, і нашых беларускіх людзей, патрыётаў. Вырак палітвязням Сергею Пятрухіну і Александру Кабанаву, які мелі агучыць сёння ў Магілёўскім судзе, перанеслі на 14 красавіка. Абодвум берасцейскім блогерам пракурор запатрабаваў 3 гады калоніі. Пятрухіна і Кабанава абвінавачваюць у арганізацыі і падрыхтоўцы дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак і абразе прадстаўніка ўлады. Да таго ж Пятрухіну інкрымінуюць абразу суддзі. Пры гэтым на працэсе самыя блогеры адсутнічаюць. Іх яшчэ на першым паседжанні пазбавілі права апошняга слова і выдалілі суду. Сваёй віны Сергей Пятрухін і Александр Кабанаў не прызнаюць. Па факце зверстваў акупацыйнай улады і іхных памагатых Генеральная пракуратура завяла крымінальную справу за геноцид беларусаў падчас Другой сусветнай вайны. Прызначаны Лукашэнкам генпракурор Андрэй Швед заявіў, што гэта зрабілі дзеля сацыяльнай і гістарычнай справядлівасці. Ужо зараз з намі на сувязі гісторык Ігар Мельнікаў. Добры вечар. Вітанне. Ігар, пасля Другой сусветнай вайны мінула амаль 75 гадоў, і цяпер генпракуратура Беларусі заводзіць па тых падзеях крымінальную справу. Наколькі это своечасовае рашэнне? Ці ўсё ж такі, можа, яшчэ ранавата? Ну, насамрэч, тэма вельмі актуальная, і мы бачым, што колькі эфіраў увесь час абмяркоўваем, будзем яшчэ абмяркоўваць Другую сусветную вайну. Калі браць менавіта тэму геноцида і калабарацыі, то сапраўды гэта тэма недастаткова вывучана ў Беларусі, хаця барацьбу супраць тых, хто супрацоўнічаў і здзейсніў злачынствы, Савецкі Саюз вёў адразу пасля заканчэння Другой сусветнай вайны і да апошняга моманту. Тут не толькі Савецкі Саюз, тут усе краіны прычыніліся. Ну, варта ўзгадаць, напрыклад, Ізраіль той же самы, які максімальна вышукваў усіх нацысцкіх злачынцаў і караў іх. У Беларусі таксама гэтая супраца ідзе і ішла раней. Напрыклад, у канцы 90-х гадоў беларуская КДБ супрацоўнічала з Скотланд-Ярдам, і дастаткова шумная справа была Антона Саванюка. Гэта злачынца, які знішчаў людзей у Дамашава. Яго знайшлі. У час халоднай вайны яго не змаглі пакараць, але вось, дзякуй Богу, пры канцы 20-го стагоддзя ўсё ж такі знайшлі і пакаралі. Галоўнае, каб гэтая тэма не была выкарыстана ў палітычным кантэксце, менавіта вывучалася з гістарычнага кантэксту і вывучалася максімальна глыбока.
Але ўсё ж такі яшчэ напрыканцы 90-х гадоў сапраўды былі злачынцы нацысцкія, яшчэ былі жывыя. Цяпер на дварэ 2021 год, і вось гэтая крымінальная справа выклікае ў многіх людзей іронію. Задаюцца пытаннем, а калі ўзбудзяць крымінальную справу за падзелы Рэчы Паспалітай? Ну, насамрэч, зразумела, што жывых злачынцаў ужо наўрад ці знойдуць, хоць, напрыклад, Катрук, які ўдзельнічаў у знішчэнні Хатыні, ён, здаецца, у 2015 годзе памёр, ну, дастаткова недаўна. Але разам з тым тут сам кантэкст, калі кажуць, напрыклад, пра пошукі месцаў, дзе расстрэльвалі гэтых самых людзей, ахвяр нацысцкіх злачынстваў, ну, гэта досыць канструктыўны момант. З другога боку, мне падаецца, што калі вось уявіць само следства, то яго павінны весці ніяк не следчыя, напрыклад, следчага камітэту ці пракуратуры беларускай, бо ў іх проста можа не хапіць, напрыклад, гістарычных ведаў. Такое следства павінны весці менавіта гісторыкі. А для гэтага трэба адкрыць архівы, перш за ўсё архівы службовыя, гэта Міністэрства ўнутраных спраў, Камітэта дзяржаўнай бяспекі, дзе знаходзяцца менавіта следчыя справы, напрыклад, тых жа самых людзей, якія ўдзельнічалі ў тых злачынствах. І дастаткова глыбока трэба вывучаць гэтыя матэрыялы і менавіта рабіць выснову. Зразумела, не па чалавеку, а хутчэй па факце злачынства і менавіта вось па той сітуацыі, в якой апынулася мільённая Беларусь у 41-44 годах падчас нацысцкай акупацыі. Шмат мільённая, зразумела. Пасля Другой сусветнай вайны, пасля 45-го года, шмат нацыстаў было пакарана. Сам нацызм як ідэалогія быў асуджаны на працэсе ў Нюрнбергу, і ўвогуле менавіта усім зразумела, што фашызм гэта зло. У той жа час, калі Генпракуратура хоча так займацца мінулым Беларусі, то паўстае пытанне, чаму няма тады крымінальнай справы супраць камуністычнага генацыду, сталінскага генацыду, тым больш, што ў Беларусі акурат абсалютна гэтая справа ніяк не была разлічана, ніхто не панёс ніякой адказнасці за тое, што рабілася камуністамі на нашай зямлі. Менавіта савецкая спадчына, яна досыць моцную ролю адыгрывае ў сённяшняй дзяржаўнай ідэалогіі, і не заўсёды слушна, таму што сапраўды мы забываем у гэтым кантэксце сталінскія рэпрэсіі 30-х гадоў. Ну і зразумела вось тое, што адбывалася падчас Другой сусветнай вайны і пасля гэтага. Паўтаруся, што падчас, я шмат пра гэта кажу, але падчас Другой сусветнай вайны на вялікі жаль, беларусы вельмі часта былі ахвярамі і вельмі часта забівалі розныя бакі нашых суграмадзян. Прычым гэта не толькі былі беларусы, прадстаўнікі розных нацыянальнасцей, жыхары Беларусі. Дык вось аналіз злачынстваў таталітарных сістэм гэта, канечне, справа будучыні. І павінны зразумець, перш за ўсё, беларускае грамадства кантэкст тых таталітарных сістэм, кантэкст злачынстваў тых таталітарных сістэм. А гэта зноў-такі, гэта справа менавіта гісторыкаў, каб і людзям проста данесці гэтую гістарычную праўду, і справа саміх людзей, якія павінны пайсці ў бібліятэкі, на лекцыі і паслухаць гісторыю той же Другой сусветнай вайны, тых же злачынстваў, менавіта факты гэтай гісторыі. Я пра гэта заўсёды кажу, але гэта актуальна, раз мы пра гэта ўвесь час узгадваем у навінах. На жаль, сапраўды гэта актуальна, таму што такія фашыстоўскія альбо НКВДшныя рэаліі і цяпер беларусы адчуваюць у засценках. Гэтыя сведчанні пра хлорку ў камерах, гэтыя сведчанні пра тое, як людзей душаць у камерах газам. Цяпер вось таксама ўвогуле паўстае пытанне, вось гэты камунізм, ён не быў разлічаны, ніхто не быў асуджаны. Ці наколькі гэта ўвогуле мае сувязь, вось тыя падзеі, гэтыя здзекі НКВДшныя са злачынствамі тымі, якія цяпер зазнаюць беларусы? Я гісторык, і я аналізую перш за ўсё гістарычныя факты, і паўтаруся, што вельмі важным з'яўляецца вывучэнне сваёй айчыннай міноўшчыны. Ты ж самыя курапаты, парча люскінцаў, гэтая тэма вельмі доўга была, напрыклад, актуальная для палітыкаў, а зусім не актуальна для грамадства. І вось толькі ў 20-м годзе людзі пачалі звяртацца да гісторыі, пачалі звяртацца масава
да мінуўшчыны і вывучаць вось гэтыя дваровыя лекцыі, вось гэтыя цікавасць да літаратуры. Гэта вельмі важна, але справа ў тым, што гэта ўсё роўна яшчэ палітызуецца. Я спадзяюся, што все ж таки грамадства супакоіцца і пачне вывучаць гэта, і толькі тады яно зможа, перш за ўсё, грамадства разлічыць гэта, зразумець трагедыю ночы паэтаў, зразумець трагедыю Курапаты і Катыні, зразумець, чым быў 39-й год і 41-й год. І тады гэтае самае грамадства, свядомае грамадства, зробіць выснову. За гэтага і праблема, таму што і Лукашенко, і ўлады, і само грамадства колькі разоў казала: мы працавалі, але ж дзяржаўнай ідэалогіі так і не выпрацавана. Яна не можа грунтавацца на тым, што было калісьці за часоў серпа і молата. Яна павінна грунтавацца на нацыянальнае. А гэтае нацыянальнае павінна менавіта вось глыбоко прааналізаваць усе падзеі сваёй мінуўшчыны і, зразумела, зрабіць высновы, чым тая ці іншая падзея была для беларускага грамадства, для беларускага чалавека. І тады, канешне, мы зможам сфарміраваць нашу нацыянальную ідэалогію, і гэта дапаможа сфарміраваць і тым ліку дэмакратычную дзяржаву. У Савецкім Саюзе аж да перабудовы скрываліся акурат злачынствы камуністычныя на нашай тэрыторыі, і шмат гаварылася акурат пра злачынствы гітлераўцаў, і такім чынам таксама, так бы мовіць, адцягвалі ўвагу людзей, беларусаў ад таго, што мог увогуле хтосьці іншы рабіць гэтыя злачынствы. А ці цяпер, на вашу думку, увогуле такія пытанні здольныя адцягнуць увагу людзей ад нейкіх актуальных пытанняў, актуальных праблемаў? Усё ж такі пасля вайны столькі часу мінула. Ну, вот мы з вами уже пачыналі, я ўжо сказаў, калі мы зараз абмяркоўваем гэта ўсё, значыць, тэма вельмі актуальная. І людзі да канца не валодаюць усімі фактамі. Нават тымі самымі, вот вельмі часта з'яўляецца пытанне калабарацыі, вельмі часта з'яўляецца пытанне супрацы з нацыстамі. Гэта вельмі важны момант, які трэба вывучаць. І калі ў чалавека на руках кроў, у сэнсе калабаранта, які супрацоўнічаў з нацыстамі, гэтага чалавека трэба называць сапраўды менавіта злачынцай і менавіта паказваць пра яго праўду. Але дзеля гэтага трэба максімальна глыбока вывучыць гісторыю гэтага самага чалавека. І дзеля гэтага трэба мець адкрытыя архівы, мець падручнікі, мець кнігі і расказваць праўду. Я думаю, што калі, прынамсі, грамадства і дзяржава усвядоміць трагедыю Другой сусветнай вайны, то тады і прыйдзе час на пытанне, што варта ж зразумець і адзін бок, і другі бок. І савецкі бок 30-е гады, і якраз нацысцкія злачынствы на тэрыторыі Беларусі. Ну, бо тут просто банальна трэба вывучаць, даследаваць і паказваць. Прычым гэта справа адмыслоўцаў, але адмыслоўцаў не проста на канферэнцыях пабалаболіць за прабачэнне, але ж менавіта абмеркаваць і даць гэтыя факты гісторыі для грамадства, для людзей, каб яны зразумелі гэтую мінуўшчыну. Дзякуй вялікі за каментар. Ігар Мельнікаў, вядомы беларускі гісторык, быў маім гаспадарства госцем. Абмяркоўвалі ініцыятыву Генеральнай пракуратуры завесці крымінальную справу па факце генацыду беларускага народу падчас Другой сусветнай вайны. Крымінальная справа 75 гадоў пасля заканчэння той самай вайны. Мы таксама запыталіся у жыхароў нашай краіны, выйшлі на вуліцы, наколькі у Віцебску акурат, і спыталіся, наколькі, як яны ўвогуле ацэньваюць вось такую ініцыятыву, ці сапраўды ўлады хочуць ліквідаваць белыя плямы ў гісторыі, як яны гэта заяўляюць. Якое стаўленне віцяблянаў? Давайте паслухаем. Плохо, что только сейчас это завели, как вы говорите. Но в то же время я что-то не слышала об этом. А где они ранее были, наши эти прокуроры, или кто там заводил криминальную справу? Я, честно говоря, не в курсе, что только сейчас завели уголовное дело, поэтому, насколько я поняла, все вопросы решал Нюрнбергский процесс в свое время. Все итоги войны были на нем подвесены, даже отмечали юбилей этого процесса. Чтобы для будущего поколения была память какая-нибудь, потому что все-таки последняя молодежь, которая видит ветеранов, и чтобы хоть что-то осталось, чтобы не забывали, что было раньше. Отвлечь от тех проблем, которые сейчас есть, замять их, перевести на другое. Вот.
замять то, что геноцид идет сейчас. Много дедов наших полегло, так что, как вам сказать, что я даже не знаю, как это выразить. Только сейчас только вспомнили о них, да. Это плохо. Вот, что мы, это наши дети, наши как-то деды, прадеды, так о них относятся. Я горжусь нашим народом, нашей страной. Это действительно подвиг, и это нужно помнить всегда. Зато память будет этих людей, которые пострадали, их родственники. Они узнают. Но людей не будет по факту, но все равно будет восторжествована память и справедливость. Ненавіджу і ніколи не дарую ім ні сына, ні ўсіх іншых. І калі буду лячыць, то ненавідзячы з усіх маіх сілаў. Таму трапляць да мяне не раю. За гэта каментар пра зверствы АМАПу. У фейсбуку дзіцячага кардыёлага Алену Баранову звольнілі пасля 25 гадоў працы ў РНПЦ «Маці і дзіця». Ужо зараз з намі на сувязі спадарня Алена Баранова. Вітаю вас. Вітаю, добрый вечер. Спадарня Алена, распавядзіце, калі ласка, падрабязней, як усё адбылося, як вас звольнілі з працы? Все было очень неожиданно. Я была обычный рабочий день. Я утром была на приеме в кабинете, вела консультативный прием. Позвонили из регистратуры и сказали, что был звонок от какой-то незнакомой женщины, которая спросила, работает ли такой-то доктор, Елена Белая, в Фейсбуке я под такой фамилией девичьей. Ответили, да, работает, потому что очень многие мои пациенты, очень давно которых я веду, я начинала с ними работать с этой фамилией. Ответили, да, работает, и тогда было сказано, а вы знаете, что это за доктор? Это доктор, который написала, что ненавидит всех, никого не простит, и такой доктор работать больше не будет, так ей передайте, пожалуйста. Через час мы будем здесь с органами соответствующими, вот, и приедем, заберем, и работать она больше не будет. Как-то такой звонок был, знаете, сильно я не придала этому значения. Я не скажу, что он меня как-то испугал, но буквально минут через 30-40 позвонили из администрации, пригласили на разговор к директору. И когда я вошла в кабинет, директор сидел за столом, усадил меня и сказал, что есть ли вы вот такая-то, под такой фамилией, да, есть. Он мне зачитал этот скриншот со своего телефона и сказал, что я ничего не буду слушать, я никаких объяснений не хочу, ничего знать о ваших эмоциях, переживаниях, настроении. Врач вне политики, врач, который кого-то ненавидит, мне больше не нужен. Работать вы в этом центре больше не будете. Ваши морально-этические качества не позволяют вам больше здесь оставаться. Работать я с вами не хочу. И предлагаю вам написать заявление по обоюдному согласию на увольнение. Но это предложение прозвучало, естественно, без выбора, без альтернатив, потому что, я же говорю, перед этим прозвучало, работать вы здесь не будете, в этом центре больше никогда. Спадарня Алена, я ведаю, што таксама вашага сына затрымоўвалі міліцыянты, і вы таксама былі валанцёрам у гэтым лагеры лекараў каля ізалятара на Крэсціна ў цяжкія жнівеньскія дні. І вы бачылі ўсе гэтыя зверствы насамрэч? Да, я была на Крестина ночью, всю ночь, и как раз когда массово начали выпускать ребят, которых задерживали именно в самые-самые зверские дни, 10, 11, 12. Поэтому, конечно, я даже как доктор, который, конечно, ко многому готов, но это настолько меня, не знаю, поразило, это настолько всколыхнуло, это был такой ужас, и это эмоционально настолько было тяжело психологически, это такая, не знаю, после всего этого, и до этого, понятное дело, все было неспокойно и страшно, после этого перевернулось вообще все, и
ну, после такого увиденного, услышанного, после разговора с этими ребятами, после того, что мы все видели и слышали, ну, жить просто спокойно, ну, просто невозможно. Спадарня Лена, вас звольнілі пасля 25 гадоў працы. Вы працуеце дзіцячым кардыёлагам. Напэўна, за столькі часу вельмі шмат каму з людзей дапамаглі. Пытанне, вось, па-першае, як пацыенты ваши ўспрынялі ваше звальненне, а другое пытанне, ці ўвогуле будзе каму вось на вашай функцыі, на вашай пасадзе, ці будзе каму лячыць цяпер? Пациенты мои были все в шоке, это, ну, мягко скажем. Начался шквал звонков, ну, даже буквально на приеме, когда я пришла от директора, были пациенты, которые повторные, которых я веду повторно. Они просто не могли найти слов. Несколько человек плакало, честно вам скажу, потому что они растерялись. Как же так? Обидно. И обидно за вас, как же можно? И второй вопрос, а как же мы теперь? А куда и что? Мы к вам приезжали всегда за помощью. Вот. А потом вечером, конечно, начался шквал звонков, поддержки, конечно, такой благодарности, но они все, ну, все настолько были возмущены, все говорили ужас, и что же это делается, как же это у докторов увольняют вас, кого бы то, ну, может быть, там кого-то, но вас, вы, ну, в общем... Все пациенты, конечно, не знаю, я их люблю, это часть меня, это мои родные люди, потому что это часть моей жизни. Я многих детей, я 25 лет работаю, и у меня, то есть дети у меня многие уже выросшие, они ко мне приходят, им уже там по 20 лет, 21 году, и мы с ними поддерживаем связь, и, ну... Пациенты, конечно, мои очень разочарованные. А як адрэагавалі ваши калегі, ці яны спрабавалі за вас заступіцца? Увогуле, вось, якія меркаванні, што думаюць калегі пра ўсю ситуацию? Знаете, коллеги, ну, все, конечно, с определенной гражданской позиции. На следующий день после моего увольнения было собрано собрание директором, и на этом собрании директор был с какими-то бумагами, якобы распечатанными такими отзывами, знаете, возмущенных граждан, которые возмущались, как же такой доктор работал, мы боимся теперь в ваш центр ходить, обращаться, и, может быть, нам нанесут вред. Вот, просим, значит, такого доктора убрать и так далее. И директор сказал, как жаль, что такой доктор, оказывается, был в наших рядах. Никто не попытался даже слова хорошего сказать, я имею в виду из начальства, и зав.отделения, с которой я работала всю жизнь, она тоже, знаете, встала и сказала, что очень жаль, что вот такой доктор был в наших рядах. То есть сразу, я не знаю, сразу меня обвинили во всем, во всех грехах. Мои коллеги попросили коллег выступить, охарактеризовать меня. Никто не выступал против, но, честно сказать, никто и не сказал ничего за. Вот именно на таком открытом собрании. Ну, потом, конечно, все поддерживают меня и переживают, и там слова сочувствия, и все будет хорошо, но открыто нет, никто не... А як вы думаете, чаму так адбываецца? Ці сапраўды ў вашым калектыве просто, можа быць, людзі падтрымліваюць рэжым? Можа, яны, ну, ім даспадобы гэта ўсё? Нет, вы знаете, ну, то есть, конечно, несколько докторов, которые, я уверена, я знаю, поддерживают этот режим, а остальные, ну, честно, боятся. Боятся потерять работу, боятся остаться без, ну, наверное, без средств к существованию, потому что, вот, знаете, я, наверное, такой... Мы, когда увольняли Витушка Андрея, реаниматолога, мы составили коллективное письмо, вот, и я была одним из тех, кто ходил с этим письмом и собирал подписи. Вот. Потом было сказано, что все наши подписи на учете у директора, все сохранено, и все эти люди на определенном таком, знаете, крючке. И если что, наверное, они будут первыми уволены. Но подписей было очень много. Ну, в первых рядах была я, может быть, то есть вот так показательно это нужно было сделать, чтобы остальные боялись. Ну, боятся, люди боятся реально.
То бок усё ж такі людзі ўсё разумеюць і большасць людзей адэкватныя, але страх стрымлівае вось так салідарна заступіцца. Спадарня Лена, дзякую вам вялікі за вашу адвагу, за вашу пазіцыю, за вашу працу. Столькі гадоў вы ратавалі дзяцей. Спадарня Алена Баранова, дзіцячы кардыёлаг, была маім гаспадарства госцем у гэты вечар. Спадарню Алену звольнілі толькі за тое, што яна напісала каментар супраць зверстваў АМАПу. Вось сказала, што ненавідзіць усіх гэтых амапаўцаў, хаця яна сама акурат бачыла гэтыя зверствы, бо была лекарам каля ізалятара на Крэсціна. Спадарства, на развітанне згадаем выбітнага беларускага мовазнаўцу, які зрабіў вялікі ўнёсак у развіццё сучаснай беларускай мовы. Сёння роўна 5 гадоў, як ад нас сышоў Зміцер Саўка. Ён быў аўтарам кніг «Беларускія слоўнікі і энцыклапедыі», «Бібліяграфія», «Беларускі класічны правапіс». Разам з іншымі аўтарамі ён ствараў праграму «Моўнік», якая выходзіла на тэлеканале «Белсат». Сумесна з моўнай службай «Белсату» і пры дапамозе валанцёраў стварыў унікальны онлайн-сервіс для праверкі беларускай арфаграфіі «Добрапіс». Сёння калегі і паплечнікі узгадваюць Змітра Саўку. Я ж Вітаў Ціўчык, з вамі развітваюся. Пабачымся ў наступных эфірах. Пазнаёміліся мы ў беларускай майстроўні. Это быў глухі савецкі час, застойны. Ён быў яшчэ школьнікам, я быў ужо студэнтам, і я быў вельмі ўражаны тым, як гэты зусім малады, юны фактычна чалавек, па-першае, трымаўся паслядоўна беларускамоўнасці, па-другое, быў прагны да ведаў, а па-трэцяе, да дзейнасці. Прафесіянал. Вельмі зацяты ў імкненні ўсё даводзіць да дасканаласці. Упарты. Такіх кіраўнікоў насамрэч не бывае, таму што мы пачуваліся проста за ягонымі плячыма, вось як за нейкай сцяной. Мы заўсёды ведалі, што моўную праблему, праблему арганізацыйную, якую заўгодна, Зміцер развяжа на раз, два, тры. У яго не было вось працы і пасля працы. Ён увесь час ішоў вось у горадзе, там ці з сябрамі ён быў, ці са знаёмымі, ці з кімсьці сустракаўся, ці проста ён быў вось у нейкім гарадскім ці вясковым асяродку. Ён увесь час, вось ягоныя вушы былі як лакатары настаўленыя на мову, на тое, што людзі гавораць, як яны гавораць. Ён проста быў вельмі таварыскі, сяброўскі, лёгкі ў штодзённай камунікацыі. Зміцер заўсёды быў чалавекам адважным. Дастаткова сказаць, што ён, здавалася б, кабінетны навуковец і арганізатар мовазнаўчай працы. Тым не менш, трапіў у Жодзіна падчас аднаго з папярэдніх выхадаў беларусаў за сваю свабоду. У 2010 годзе Зміцер пайшоў на плошчу і яго затрымалі. І вось свой першы ліст зямной поштаю я атрымала ў такім дарослым жыцці, я атрымала ад Змітра з турмы. Ну, як вы думаеце, пра што пісаў Зміцер мне з турмы? Зміцер пісаў мне працоўныя інструкцыі. Ён пісаў, як вось, што каму даслаць, як там што зрабіць, куды накіраваць. Вось такі ліст абсалютна такі працоўны па пунктах, проста што я мушу рабіць, пакуль яго 15 сотняў не будзе з намі. Ну, вось, бадай у гэтым і Зміцер. З асаблівай цеплынёй я ўспамінаю, калі ён запрашаў мяне на запіс белсатаўскіх моўнікаў. Была такая аўтарская праграма Змітра, дзе ён у ролі такога мэтра дзяліўся з гледачамі тонкасцямі моўнымі. Я дапускаю, што ўжо тады ён ведаў пра сваю цяжкую хваробу, якая забрала яго ад нас так дачасна. Але разам з тым, от я цяпер разумею, наколькі ён усё ж такі быў крамянёвы чалавек з валявым стрыжнем. Ён даволі доўга насіў гэтую сваю бяду ў сабе, але ён з ёй не мірыўся. Ну, скажам, ён вельмі сур'ёзна заняўся сваім здароўем, спортам, дыетай. Ну, сказаць, што мы былі ў роспачы, гэта проста нічога не сказаць, але мы да апошняга спадзяваліся, і Зміцер сам спадзяваўся, што ўсё будзе добра. Ён
вельмі адказны сем'янін, вельмі адказны бацька. Вельмі важна сказаць, што Змітрова сям'я адна з узорных беларускамоўных сем'яў. Тут не тое, што яны ведаюць беларускую мову. Это людзі, якія жывуць па-беларуску, якія карыстаюцца беларускай мовай увесь час. І я перакананы, што і на наступнае за Змітром пакалення гэтая беларускамоўнасць пяройдзе. Пасля яго застаўся велізарны архіў рукапісаў і электронны архіў. Але гэта толькі малая частка таго, што Зміцер паспеў назбіраць, але не паспеў апрацаваць. Выдаць усё просто не уяўляецца магчымым. Ну, то бок мы паціху выдаем спадчыну Змітра. Добрый вечер, шановное гаспадарства. З вами Ярослав Стешик. У эфире «Объектив». У Палате представников у першым читании разглядели законопроекты об милиции, внутренних войсках, помежниках и спецслужбах. Коли депутаты примут гэтыя змены, силовики смогут користаться спецсродками и стрелять у людей на свое меркаванне. Массовые беспарадки законно будет давить танками, а громадянам забароніць рабіць фото и видео дзеянняў людей у погонах. А что яшчэ сегодня у выданні? Прокуратура расследуе геноцид беларускага народу, але не цяперашні, а сярэдзіны 20-го стагоддзя. Отвлечь от тех проблем, которые сейчас есть, замять их, перевести на другое. Вот. Замять то, что геноцид идет сейчас. Забароненная литература. Значит, все-таки литература еще займае дастаткова моцныя пазіцыі, асабліва у Беларусі. Мытня і суды шукаюць экстрэмізм у книгах. Беларусь шматпартыйная. Сначала нам необходимо добиться ухода Лукашенко и объявления новых честных выборов, и после этого заявляется программа, и люди выбирают себе то развитие страны, того политического лидера, который им ближе. Самым ближайшим часам Европейский звяз может принять новый 4-й пакет санкций. Краины Евразвязу презентовали свои пропановы. Абмеркаванне кандидатураў мае адбыцца ў бліжэйшы панядзелак. Пра гэта паведаміў офіс лідаркі беларускай апазіцыі Святланы Ціханаўскай. У гэтым пакеце павінны быць імёны тых людзей, якія маюць дачыненне да парушэння правоў чалавека, грубае парушэнне правоў чалавека. Гэта пракуроры, гэта следчыя, гэта суддзі, гэта прапагандысты. Это все тыя людзі, якія мелі нейкае дачыненне да парушэння правоў чалавека ў Беларусі, да ўсіх тых рэпрэсій, якія працягваюцца да сённяшняга дня. Акрамя таго, мы думаем, што ў гэты спіс могуць увайсці і прадпрыемствы, і тыя людзі, якія наўпрост падтрымліваюць Лукашэнку, і адначасова яны атрымліваюць фінансавую выгаду ад такой падтрымкі. Агулам пад еўрапейскія санкцыі, паводле папярэдняй інфармацыі, могуць трапіць каля 200 асобаў. Тым часам пад амерыканскія санкцыі можа трапіць Беларусь-Калій. Адпаведную просьбу Народнае антыкрызіснае ўпраўленне скіравала ў амерыканскае кіраўніцтва кантролю за замежнымі актывамі. У выпадку станоўчага рашэння калійны гігант не пазбегне абмежаванняў, хаця яго і вывелі з канцэрну Белнафтахім, што ў спісе сярод 9 кампаніяў для размарожвання амерыканскіх санкцыяў. Гэтаксама Міністэрства замежных справаў Польшчы заявіла, што дадаткова увядзе свае абмежаванні адносна асобаў, датычных да пераследу палякаў у Беларусі. За час пасля выбараў у Беларусі пакаралі больш за 70 неанацыстаў, заявіў сёння генеральны пракурор. Андрэй Швед упэўнены, што еўрапейскія дзяржавы фінансуюць мерапрыемствы для рэабілітацыі нацызму і вядуць інфармацыйную вайну для скажэння гістарычных падзеяў. Каб ліквідаваць белыя плямы, Генпракуратура замест нагляду за выкананнем законнасці занялася гісторыяй і распачала крымінальную справу аб генацыдзе насельніцтва часоў Другой сусветнай вайны.
Падрабязней Ірына Дарафейчук. Няма ніводнай крымінальнай справы за смерці падчас паслявыбарчых пратэстаў, але ёсць справа за падзеі 75-гадовай даўніны. Генпракуратура завяла крымінальную справу па факце генацыду насельніцтва Беларусі ў ваенныя і пасляваенныя гады. Гісторыя вельмі часта становіцца плацдармам для развязання сучасных праблемаў, нагадвае філосаф Уладзімір Мацкевіч. Тое, што зараз адбываецца, гэта проста гістэрыка ці спроба запоўніць вакуум думак, ідэяў, ініцыятываў дурнотаю. Неадназначнае стаўленне да завядзення крымінальнай справы і ў жыхароў Віцебску. Отвлечь от тех проблем, которые сейчас есть, замять их, перевести на другое. Вот. Замять то, что геноцид идет сейчас. Да и смысл заводить уже дела, когда 75 лет прошло. Память будет этих людей, которые пострадали, их родственники. Они узнают. Насколько я поняла, все вопросы решал Нюрнбергский процесс в свое время. Все итоги войны были на нем подвесены. Даже отмечали юбилей этого процесса. Не толькі міжнародныя арганізацыі расследавалі тэму геноциду і калабарацыі, нагадвае гісторык Ігар Мельнікаў. Пошукам ваенных злачынцаў займаліся і Савецкі Саюз пасля вайны, і Беларусь, ужо стаўшы незалежнай. Одна справа Антона Саванюка з Дамачева, якраз якого ў 90-е гады ўжо беларускае КДБ зноў-такі знайшло ў Брытаніі, і была супраца са Скотланд-Ярдам, і удалося гэтага чалавека давесці да судовага працэсу. Станоўчым бокам новага следства ў справе геноциду гісторык лічыць, напрыклад, магчымасць знайсці невядомыя пахаванні ахвяраў. А сам працэс мог бы паказаць беларускаму грамадству гістарычную праўду пра калабарацыю падчас Другой сусветнай вайны. Але для такога расследавання найперш трэба адкрыць службовыя архівы Міністэрства ўнутраных справаў і Камітэту дзяржаўнай бяспекі. Гэта хутчэй не справа сучасных пракурораў і следчых, гэта хутчэй справа менавіта гісторыкаўскіх. І вось тут вельмі важна, каб гісторыкі былі не ангажаваныя, і каб гэтую гісторыю разглядалі менавіта з беларускіх нацыянальных менавіта пазіцый, а не з савецкіх пазіцый. Паказаць усяму свету, што такое геноцид, паабяцаў Лукашенко падчас мітынгу рэквіему ў Хатыні. Кто поклоняется БЧБ флагам, под которыми проводился геноцид белорусского народа. Мы занялись этой проблемой. Развязанне праблемы прывяло да высылкі польскіх консулаў з Берасці і Горадні, а таксама беларускіх дыпламатаў з Варшавы пасля імпрэзы ў гонар праклятых жаўнераў. Супраць лідараў і актывістаў Саюзу палякаў Беларусі распачалі крымінальную справу. Паводле гэтага ж артыкулу за дзеянні, накіраваныя на рэабілітацыю нацызму, справу распачалі супраць мастака Алеся Пушкіна і журналіста Паўла Мажэйкі. Зараз рэпрэсіі супраць белчырвоных, белых колераў, там майткоў, шкарпетак, пасцілак, зефіраў поўным ходам ідзе. Так чаго яшчэ нам баяцца? Праваабаронцы ж сведчаць пра новы выбух гвалту і здзекаў у беларускіх турмах ды ізалятарах над затрыманымі пасля 25 сакавіка. Ірына Дарафейчук, Белсат. Яшчэ адна праява дзяржаўнай цэнзуры і забароны літаратуры. Менская рэгіянальная мытня забрала на экспертызу наклад новага выдання вядомага раману Альгерда Бахарэвіча «Сабакі Еўропы», які везлі ў Беларусь з літоўскай друкарні. Пра гэта ў выдавецтве Янушкевіч даведаліся з ліста, які атрымалі ад мытнікаў. Пазначаны максімальны тэрмін праверкі да 6 траўня. Мне здаецца, прычыны тут простыя. У Беларусі просто мэтанакіравана вынішчаецца все жывое і вольнае, і такі раман, як «Сабакі Еўропы», і пагатоў наклад ішоў з-за мяжы, адразу выклікаў падазрэнні у мытні, калі кнігі прызнаюцца экстрэмісцкімі, калі кнігі спыняюцца на мяжы, адпраўляюцца на экспертызу, значыць, все-таки літаратура яшчэ займае дастаткова моцныя пазіцыі, асабліва у Беларусі, значыць, нам ёсць што сказаць, значыць, у нас бачаць патэнцыйную пагрозу для той дыктатуры, якая існуе ў Беларусі. Новае выданне «Сабакаў Еўропы» мусіла з'явіцца ў продажы яшчэ ў мінулую пятніцу.
Выдавецтва просіць у чытачоў выбачэння за затрымку. Цягам апошняга месяца ў Беларусі прызналі экстрэмісцкімі дзве кнігі. Гэта журналісцкае расследаванне Кацярыны Андрэевай і Ігора Ільяша «Беларускі Донбас», а таксама «Беларуская нацыянальная ідэя» – зборнік інтэрв'ю, што прагучалі ў праграме «Ідэя X» на Еўрарадыё. Яшчэ одно абмежаванне. Міністэрства юстыцыі плануе заканадаўча дазволіць ствараць палітычныя партыі толькі тым, хто пастаянна жыве ў Беларусі. Так міністр Олег Сліжэўскі плануе выконваць загад Александра Лукашэнкі пасля адмысловай нарады. Міністр не проста рыхтуе новы закон, Мін'юст не проста рыхтуе новы закон аб партыях, а пасля яго прыняцця правядзе перарэгістрацыю тых, якія яшчэ дыхаюць. Юлія Цельпук працягне тэму. Маладзечна сустрэча з прыхільнікамі кінутага за краты банкіра, вылучэнца на прэзідэнцтва Віктара Бабарыкі. Не ўсе паспелі прачытаць памятку бяспекі, як у кавярню завіталі праваахоўнікі. Предупредили нас, что это мероприятие не санкционировано, и в случае, если мы сейчас не разойдемся, к нам будут применены какие-то меры. Как мы все живем в этой стране, мы понимаем, чем это чревато, поэтому на сегодня мероприятие, не можем сказать, что не состоялось. Здаецца, гэты інцыдэнт дэманструе стаўленне дзяржавы да стварэння новай ініцыятывы партыі «Разам». Аднак чалец каманды Бабарыкі Максім Баграцоў прапануе не рабіць такіх глыбокіх высноваў. Сустрэчы планавалі па ўсёй краіне, абапіраючыся на закон аб партыях. Есть контекст правоприменения, и есть контекст того, что практически на любой чих сейчас смотрят, как иногда немножко строят другую призму. Да? И вот на этой почве произошло, безусловно, недопонимание. Что важно, то что все-таки все произошло спокойно. Стваральнікі палітычнай арганізацыі спадзяюцца дамагчыся дазволу для сустрэчаў з прыхільнікамі. Тым часам фактычны кіраўнік краіны спяшаецца ўнесці змены ў закон аб партыях. Нагадаў ён падчас нарады, прысвечанай гэтай тэматыцы. Ён таксама абвінаваціў празаходні партыйны фармат у папулізме і перасцярог тых, хто з-за мяжы спрабуе аб'яднаць людзей. Як і ва ўсіх развітых дэмакратыях, у Беларусі палітычная дзейнасць катэгарычна не павінная фінансавацца з-за мяжы. І як некаторыя сённяшнія лідары партыяў думаюць, што іх дзяржава з бюджэту будзе фінансаваць, на гэта таксама разлічваць не трэба. У нас ёсць куды накіроўваць дзяржаўныя рэсурсы. Лукашенко заявіў, што валодае звесткамі пра незапатрабаванасць партыяў у Беларусі і папрасіў высокіх чыноўнікаў мець гэта на ўвазе. Своечасовая просьба, калі ўлічыць, што пра намер ствараць свае структуры, заявіла грамадзянская кампанія «Гавары праўду». Кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка, палітолог Юрый Васкрасенскі стварае партыю з пратэстоўцаў, якія своечасова спыніліся. Пра расійскую партыю «Саюз» хоча рэгістраваць Сергей Лушч. Сваю партыю хоча і Алексей Дерман з Беларусі. Ёсць еще охвучая. Мы знаем, что «Страна для жизни» также планирует создавать свои структуры и создавать политическую партию, которая начнет заявлять свою программу, когда будут объявлены новые выборы. Что касается Светланы Тихановской, я думаю, тут будет очень многое решать вообще ситуация, потому что должны быть освобождены политзаключенные. Это означает, что выйдет на свободу Сергей Тихановский, который возглавит «Страну для жизни». У офісе Святланы Тихановской з'яўленне партыяў у агульным дэмакратычным руху вітаюць з папраўкаю. Каждый из них должен понимать, что сначала нам необходимо добиться ухода Лукашенко и объявления новых честных выборов, и после этого заявляется программа, и люди выбирают себе то развитие страны, того политического лидера, который им ближе. Нягледзячы на сістэмнае імкненне дзяржавы задушыць свабоду слова і права на пратэст, каманда Ціхановскай не ўносіць карэктываў у свае планы. Распачаць дыялог па перадачы Лукашэнкам улады ўжо сёлета ў траўні. Юлія Цельпук, Белсат. Працягваем выданне «Аб'ектыву». Журналісткі Белсату Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова, а таксама журналістка парталу «Тутбай» Кацярына Барысевіч сталі лаўрэаткамі прэміі «Гонар журналістыкі». Прэмія ўручаецца за прафесійныя дасягненні і грамадзянскія ўчынкі, якія спрыяюць развіццю медыйнага рынку і станаўленню Беларусі як дэмакратычнай дзяржавы.
Мы ў Белапане вырашылі адзначыць працу трох нашых калегаў, якія на сёння, напэўна, больш за другіх пацярпелі. Яны не толькі знаходзяцца за кратамі, яны і асуджаны па крымінальных артыкулах проста за тое, што выконвалі сваю працу і рабілі гэта выдатна. І я думаю, што калі у нас будуць такія журналісты і такія грамадзяне, як дзве Каця і Даша, то Беларусь дакладна будзе жыць вечна. Вялікі гонар атрымаць узнагароду прэмію імя Алеся Ліпая у дзень ягоных народзінах, але пры гэтым вельмі сумна, што дзяўчыны ў гэты дзень усё яшчэ знаходзяцца за кратамі. Але спадзяюся, што наша журналісцкая салідарнасць ўсё ж такі пераможа і хутка мы пабачым нашых дзяўчынаў на волі. Так, вялікі калегі, это вялікі гонар. Прэмію «Гонар журналістыкі» ўручаюць трэці год запар у дзень народзінаў Алеся Ліпая, заснавальніка інфармацыйнага агентства «Белапан». Віншавальныя тэлеграмы сёння раніцаю журналісткам выслалі за краты. Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову жорстка затрымалі 15 лістапада падчас асвятлення акцыі памяці Рамана Бандарэнкі. Яны вялі жывы эфір з кватэры дому на плошчы Пераменаў. За арганізацыю і падрыхтоўку дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак, суддзя Наталья Бугук пасадзіла Кацю і Дашу на 2 гады калоніі. Кацярыну Барысевіч затрымалі 19 лістапада за грамадска значны артыкул, дзе на падставе медычных дакументаў было даказана, што ў крыві забітага Рамана Бандарэнкі не было алкаголю. За нібытае раскрыццё медычнай таямніцы суддзя Святлана Бандарэнка пасадзіла журналістку на паўгады калоніі. Кацярына Андрэева, Дар'я Чульцова і Кацярына Барысевіч прызнаныя палітвязнямі. У Жабінцы міліцыя не пабачыла складу злачынству ў бел-чырвона-белых стужках, якія віселі на плоце. Пасля праверкі адміністратыўную справу супраць мясцовых жыхароў спынілі. Але канвеер крымінальных палітычных справаў працуе без апраўдальных выракаў. Хроніку рэпрэсіяў адсочвала Ірына Карніенка. Перакрывалі праезную частку падчас так званых раённых маршаў. Пісаў тэлеграм-канал «Муз Беларусі» пра затрыманне 3 жанчын і 1 мужчыны, падазраваных у блакаванні вуліцы Раманаўская Слабада. Крымінальную справу адной з іх, Юліі Якубовіч, сёння пачаў разглядаць суд цэнтральнага раёну Менску. Суддзя адна з лідарак паводле колькасці выдадзеных сотняў у 2020 годзе Вікторыя Шабуня. Дзяржабвінаваўца пракурор Тимофей Нечипорук. Ці абгрунтавана гэтая справа? Відавочна, што не. То есть, ёсць відэа, да, там я не ведаю, з якіх там крыніц, там з Тутбая, там ці адкусьці. Ёсць відэа там, дзе ёсць адпаведная менавіта гэтая блакіроўка. Ёсць на гэтым відэа мая жонка. Нават я не пазнаў. Ці ёсць она там, ці яе няма. Юлію затрымалі 27 студзеня. Дома ў яе правялі ператрус і вынялі ўсю тэхніку. Пасля 6 дзён на Акрэсціна жанчына трапіла ў шпіталь са знясіленнем і абязводжаннем. Аднак гэта не перашкодзіла пазней змясціць яе пад хатні арыш да суда. На паседжанні Юлія сваёй віны не прызнала, хоць і пагадзілася, што на дарогу выходзіла, каб падтрымаць людзей. То, што было парушана ПДД там на паўхвіліны, то, што бываецца ў горадзе 1000 разоў кожны дзень, за гэта крымінальная справа, гэта несправядліва, недапушчальна ў нармальным краіне. Спадзяюся, у нас такого больш не будзе. Менск-Транс матэрыяльных прэтэнзіяў да Юліі не выставіў. Абвінавачванне ж заяўляе пра парушэнне працы пасажырскага, камерцыйнага і грамадскага транспарту у выніку блакавання дарогі. У судзе абвесцілі перапынак да 12 красавіка. Я і моя падабаронная не бачым складу злачынства ў гэтых дзеяннях, таму мы разлічваем на законны прысуд, а менавіта апраўдальны прысуд. У Магілёве скончыліся судовыя спрэчкі ў крымінальнай справе супраць берасцейскіх блогераў Сергея Пятрухіна і Александра Кабанова. Іх вінавацяць у арганізацыі масавых беспарадкаў і абразе прадстаўнікоў улады. Блогераў не прывезлі ў суд нават на іхняе апошняе слова. Абвяшчэнне выраку прызначылі на 14 красавіка. Мянчук, палізняволены Віталь Шчэрбіч, атрымаў 4 гады калоніі ўзмоцненага рэжыму за нібыта рыхтаванне да масавых беспарадкаў. Заклапочанасць прысудамі выказалі ў АБСЕ, дзе пастанавілі стварыць місію для моніторынгу судовых працэсаў у нашай краіне. Ці мае ініцыятыва шансы палепшыць сітуацыю? Перамовы наконт стварэння могуць быць. У бліжэйшы час стварэння місіі неверагодна. Будуць падагнаныя законы пад тую сітуацыю, пад тыя патрэбы, якія зараз ёсць ва ўлады. І калі гэтыя законы будуць падагнаныя, калі законы будуць адпавядаць
баченню, сённяшняму баченню улады, суды будуць іх выконваць. Праваабарончыя арганізацыі прызналі 11 новых палітвязняў. Улады ж у сваю чаргу ціснуць таксама на тых, хто імкнецца абараніць правы чалавека. Сёння адбыўся допыт старшыні праваабарончага цэнтра «Вясна» Алеся Бяляцкага. Пакуль што ў статусе сведкі ён праходзіць у межах крымінальнай справы аб рыхтаванні дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Ірына Карніенка, Белсат. У беларускім доме ў Варшаве адкрылася выстава беларускіх мастакоў і дызайнераў «Абуджэнне Беларусі», прымеркаваная да 8-га месяца з дня выбараў і пачатку пратэстаў супраць фальсіфікацыі іх вынікаў. Творы дасяжныя онлайн праз інтэрнэт-старонку беларускага дому. Гэта працы розных мастакоў. Кожны з іх менавіта такім чынам убачыў тое, што адбываецца ў Беларусі, тое, што адбывалася ў Беларусі. Многія казалі, што яны вельмі перажывалі. Некаторыя толькі зразумелі, што Беларусь яна такая беларуская, беларускамоўная, бел-чырвона-белая, а раней гэтага не заўважалі. На выставе прадстаўленыя 6 дзясяткаў работ 14 аўтараў, мастакоў з Беларусі, якія выходзілі на пратэсты. Расказваюць творы пра герояў і катаў беларускай мірнай рэвалюцыі, пра злачынствы рэжыму і годныя ўчынкі грамадзянаў, якія не спужаліся і працягваюць змагацца. Арганізатары плануюць, што муралы на падставе малюнкаў паўстануць у гарадах Польшчы і выказваюць спадзеў, што гэтыя творы у будучыні упрыгожваюць і сцены будынкаў на радзіме. Выстава працягнецца да чэрвеня. Пасля аслаблення локдауну яе зможа наведаць шырокая публіка. Што ж, сёння пятніца, таму пасля аб'ектыву вас чакае праграма «Антыфейк» – лукавыя навіны. Сёння пра стратныя прадпрыемствы. А потым праграма «Без акрэдытацыі» пра КДБшнікаў у ведомстве Макея і спосабы перадачы сігналаў між лукашэнкаўскімі чыноўнікамі. З вамі быў Яраслаў Сцешык. Добрага вечара.